Ситуацію у Білорусі і вакол яе я абміркую з Зіноном Пазніком, старшынём кансерватыўна-хрысціянскай партыі БНФ, лідарам апазіцыі ў Верховным Савете Беларусі 12-го склікання. Добрый день, Зінон Станіславович. Добрый день. На вашу думку, як беларусам рэагаваць на тое, што робіць Лукашенко і ягоная банда? Я думаю, беларусы цудоўна ўсё бачаць і рэагуюць адпаведным чынам. Это значит, разумеюць, што адбываецца, толькі не ведаюць, што рабіць. Бо былі спадзяванні, што тыя пратэсты, якія былі ў мінулым годзе, яны прывядуць да выніку. Яны, на жаль, не прывялі да выніку, і ёсць прычына, чаму яны не прывялі. Прычына адна. Рэжым практычна вісеў на валаску. І цалкам магчыма была, што ён абрынецца. Але рэжым у чарговы раз выратавала Масква. Каб не было падтрымкі Масквы, Пуціна, ён нічого не мог бы, Лукашенко, нічого не мог бы супрацьпаставіць. Это было вядома. І заўсёды так, калі рэжым слабы, то такія мірныя дэманстрацыі рашучыя, яны прыводзяць да змены рэжыма. Возьмем, напрыклад, 89 год, ГДР. Народ выйшаў мільёны у Берліне на дэманстрацыі, ніхто не біў шыбы, не ламаў, толькі пачалі эту берлінскую сцяну разбіваць. І ўсё. Камуністычны ўрад ГДР нічого не мог зрабіць. Але былі спрыяльныя умовы, Зінон Станіславович? Я пра гэта кажу. Перабудова. Я пра гэта кажу. Менавіта, калі ёсць спрыяльныя умовы, рэжым слабы, не знае, на што абаперціся, то тады мірная дэманстрацыя вырашае пытанне. Вот Берлін як класічны выпадак прывёў. У Беларусі было б тое самае, калі б не ўмяшаўся Пуцін. І вось гэта вырашыла, па-першае, атрымаў маральную і палітычную падтрымку Лукашенка, атрымаў грошы, рэзервнае вайсковае фармаванне Пуцін падвёў пад мяжу, тым самым паказаў, што ён гатовы ўмешвацца. І гэта развязала рукі рэжыму. Это ім развязала рукі. Ну, а тыя, хто гатоў быў падняць рукі ўгару, яны сцішыліся, таму што ўбачылі, што, як кажуць, за ім Масква. Вось якая была прычына. І тут трэба абавязкова растлумачыць, чаму так адбылося. Таму што план, які быў створаны ў Маскве, ён спрыяў таму, што Пуцін павінен быў бы падтрымаць змену, а ён не падтрымаў. Вось гэты план, які рыхтаваўся здаўна з Бабарыкам, ну, зараз это вядома, усе ж, нават рускія аналітыкі, усе палітыкі гавораць, што Бабарыка – это крэатура Пуціна, крэатура Масквы, і план быў вельмі просты. Нейкім чынам, значыцца, паспрабаваць на прасткі, выйграць выбары, альбо, калі не выйграць, то стварыць прарасейскую партыю ў Беларусі, зрабіць Бабарыку лідарам апазіцыі, вось, і далей працягваць адпаведную палітыку, душыць на Лукашенку і ў выпадку чаго змяніць перамены. Але пасадзіўшы Бабарыку, гэтыя планы былі пахаваны. Дык вот, я яшчэ закончу. Это вельмі небяспечны план для Беларусі. Ён горшы, чым план, які цяпер існуе. Таму што Пуцін цудоўна разумеў, што калі яны сваю крэатуру заводзяць на ўладу ў Беларусі, на месца Лукашэнкі, то эта крэатура будзе легітымнай. Это вельмі важна. Это значыць, што ўсе тыя пагадненні і ўсё тое, што яны будуць яшчэ рабіць, яны будуць легітымныя і не будуць супярэчыць міжнародным законам. І акупацыю можна правесці, но таким, значит, як бы запорой на международное право. Это вельмі небяспечны быў проект. Настолько небяспечны, что мы просто за полгода могли б страціць незалежнасць. Нас просто не было б, калі б вот этот проект адбыўся і звялі Бабарыку на трон. І ад Пуціна ўсё залежала. І вот што адбылося? Яны не чакалі, што выйдзе народ і пад нацыянальнымі сцягамі. І у іх быў шок у Крэмлі. Яны сабраліся адразу і вырашалі, што рабіць. І ўсё ж такі Пуцін прыняў рашэнне падтрымаць Лукашэнку. Чаму?
Потому что для іх галоўная ўлада, уласная ўлада ёсць самае галоўнае. І калі б, скажем, адбыліся перамены ў Беларусі і народ скінуў бы Лукашэнку, то ў Расію бачылі, што народ можа гэта зрабіць. І Путін зразумеў, што это быў бы вельмі дрэнны знак для Расіі, тым больш быўшы Хабараўскі і так далей. Зінон Станіславович, дазвольце ремарку. Ось калі вы лічыце, што Віктор Бабарыка гэта, як вы кажаце, крэатура Крэмля, так? То чаму Путін не змагаецца за ягонае вызваленне, калі гэта ягоны чалавек? Ці гэта што, расходны матэрыял? Ну, зараз няма сэнсу змагацца за яго вызваленне, хай яно ідзе як ёсць, таму што Путін поўнасцю перамог у этой сітуацыі. Ён узяў Лукашэнку на кароткі павадок, ён яго выратаваў. А што значыць ён яго выратаваў? Ён яго залежны ад яго грошай. Як мафія, як хросны бацька, як у фільме «Хросны бацька». І зараз ён на каротенькім павадку знаходзіцца. Таму няма сэнсу зараз гэты новы праект прадаўжаць. Ён запасны, ён застаецца. Застаецца Ціхановская, на іх не звяртаюць увагу, яны там нешта гавораць. Але Масква іх не рушыць. І Лукашенко тут таксама праводзіць нейкія там дзеянні следчыя, ўсё. Але на самай справе Путін тут палітычна перамог. І ў гэтай сітуацыі, звяртаючыся канкрэтна да вашага пытання, што рабіць? Ну, па-першае, што робіць рэжым? Тое, што робіць рэжым, трэба раздзяляць дзве часткі, якія ў адным. Это частка палітычная і частка паранойная. Тое, што робіць Лукашенко канкрэтна, гэта ў першую чаргу праяўленне паранойнага расстройства асобы. Чым яно выяўляецца ў гэтай сітуацыі? Ну, акрамя таго, што это чалавек, які лічыць, што ён павінен быць першым, ён павінен быць кіраваць, ніхто яму не павінен супярэчыць. Это частка хваробы. Другое, што ён успрымае ўвесь свет, які яму супярэчыць, як ворагаў. Ён заўсёды падазрае, што нехта нейкія козні супроць яго строіць. Калі людзі ў звычайных бытавых умовах знаходзяцца, это вельмі цяжкія людзі, з ім цяжка з такімі людзьмі. А калі гэты чалавек робіцца кіраўніком улады, то гэта трагедыя для ўсяго народа. І вось зараз адбываецца помста. Індывідуальная яго якасць, як чалавека, хворага на псіхічную хваробу, індывідуальная якасць, это ненавісць да беларусаў, ненавісць да беларускага народа. Гэта з дзяцінства? Я думаю, гэта ўзнікла яшчэ з школы, з часоў выхавання, бо дзяцінства яго было такое, якое вымагае такія паводзіны, як помсту. Я тут не хочу датыкацца ўжо маткі, і як успрымаюць быструкова ў грамадстве, як у школе, ўсё. Это траўма для дзіця, і яно потым выяўляецца. Дык вот, помста. Калі яму хто наступіў на мазоль такому чалавеку, і калі ён у бытавых адносінах, ён будзе помсціць там, што ён там зробіць, некія там. А калі ён мае ўладу, калі ён мае ваенныя структуры, то ён помсціць паслядоўна і ніколі гэтага не забывае. І у асноўным палітыкі, якія не ведаюць Лукашэнкі, я пра гэта кажу, бо я яго ведаю, мы ж разам былі ў Верховным Савеце і знаю, як это ўсё рыхтавалася, бачылі яго ў бытавых адносінах. Людзі не ўяўляюць, што гэты чалавек, трымаючыся за ўладу і помсцячы за сваё прыніжэнне, якое адбылося, ён, калі патрэбна, расстраляе ўвесь народ. Можаце не сумнявацца, калі будзе пагроза яго існавання, ён пойдзе на ўсё. Ён это рыхтуе. Ён рыхтуе тэрарыстычную ўладу. Вот апошні яго закон, так званы. 8 законаў рыхтуецца. Цэлы шэраг, цэлая кампанія. Ну так, это фактычна ўжо нават гэты апошні закон аб тым, што могуць прымяняць зброю супраць людзей. Але гэта сапраўды так ці гэта страшылка? Як можна расстрыляць у 21 стагоддзі ў Еўропе дэманстрацыю? Не ведаю. Я разумею, некалькі чалавек патлумачыць, там гэты быў п'яны, Тарайкоўскі сам там і так далей. Паслухайце, Беслана расстралялі,
Театр на Дубровце расстреляли, про что вы говорите? Это гэбовская улада. Это, не забывайте про это. Это человек с той же самой, як кажуть, пачки. Вот. Тому ён на гэта здольны, і трэба это разумець. Зараз што адбываецца? Это помста. Яно ідзе паслядоўна. У чым сутнасць вот этой палітыкі? Знішчэнне грамадзянскай супольнасці. Усе, хто не згодны з ім, павінны быць знішчаны. Міністр замежных спраў Макей, што ён сказаў? Ён сказаў, што от калі тут санкцыі будуць супроць Беларусі, то мы знішчым грамадзянскую супольнасць. Это сказаў чалавек нармальны. Это не параноік, это палітык. І тым не менш, у рэчышчы вот гэтай палітыкі, якая ідзе ад хворых мазгоў, ён гаворыць тое самае. Ён выканаўца ягоных Вот усім, так у тым-то уся і справа, што вопыт, які будзе мець Беларусь, ён будзе на векі. Калі на вяршыню залез хворы чалавек з комплексам... Такіх выпадкаў у гісторыі было шмат. Такіх выпадкаў было шмат, але у Беларусі ён унікальны. І ў чым унікальнасць заключаецца? Не было ў гісторыі такіх прыкладаў, як у нас. Чалавек, які залез на вяршыню ўладу, ён знішчае нацыю. Ён ненавідзіць усё нацыянальнае, усё беларускае. Такога не было. І вот у такой краіне, калі это продоўжыцца на доўгі час, няма перспектывы. У Паўночнай Карэі ёсць перспектыва. Уявляеце, чаму? Таму што там дзікі, там абсалютна дзікі рэжым, там людзей давялі да такого стану, што, здаецца, ўжо з іх нічого не будзе. Так, з унутраных магчымасцяў наўрад ці там адбудзецца якія перамены. Але карэйская не вынішчаюць. Але Карэя, яна мае сваю мову, яна мае сваю культуру, і пры любой перамене гэта ёй дасць магчымасць наперад. Тое, што робіцца ў нас, это вынішчэнне ў корані, вынішчэнне жыцця. Пасля нас будзе попел. Вот што адбываецца. Вот у чым вялікая трагедыя. Тое самае было ў Нямецчыне. Па ўнутранай сітуацыі нічога б з Гітлерам не зрабілі. Немцы яго падтрымлівалі, ён даў магчымасць, даў, як кажуць, масла і да масла, справіўся з інфляцыяй. Все, яго падтрымлівалі. Вайна. Вот каб не было вайны. Вайна. То же самое, скажем, Корею, вот корейская, Паўночную Корею, это может выратаваць толькі военный конфликт. Это может выратаваць. Проигранная война. Да, але мы не знаем, что будем далей, но важно то, что гэты народ мае перспективу. Мы смеемся з Берды Мухамедова, смеемся з там Карымова, тому что, сапраўды, гэта люди ўсходу. У іх такое разуменне ўлады. Але, ну, конечно, у іх ёсць газ і нафта, але Берды Мухамедов не знішчае туркменскую мову, ён знішчае нацыю, ён не знішчае традыцыі, ён не знішчае гэта. І таму аналагаў з лукашысцкім рэжымам у свеце няма і не было. Вот у чым праблема. І таму для нас, вот мы гаворым мову, для нас беларуская мова – это дэмакратыя. Вот это наша наймагутнейшая зброя – захаваць нацыю, захаваць сведамасць. І тое, што у жніўні мінулого года выйшаў народ і салідарызаваўся, сказаў, мы беларусы пад нацыянальнымі сцягамі, гэта Москву прывяло ў шок, таму што яны думалі, што ўсё ўжо, як кажуць, дело в шляпе, все яны зрабілі, все зроблена, а тут атрымалася то. Яны прынялі рашэнні, на якія не былі гатовыя, вымушаны былі. Таму што для іх, для Пуціна, улада самая важнейшая. Яны пойдуць на любыя злачынствы, каб захаваць уладу. Мы ведаем шмат такіх прыкладаў. Ну, возьмем бальшавізм Леніна там, і Сталіна. Вот. Таму вось што адбываецца. Ну і пытанне, што рабіць. Я так разумею. Як рэагаваць беларусам, што рабіць, на што скіраваць свае высілкі, сваю увагу? Значыць, цяпер будзе прадаўжацца рэпрэсіі, будуць прадаўжацца знішчэнні, хапаць людзей. Ну, пакуль што, кажуць, расстрэльваць не будуць, але будуць саджаць у турму, і гэта будзе працягвацца вельмі доўга. Прытым нават незалежна ад нацыянальнай прыналежнасці. Бо тое, што, конечно, першым чынам ён вынішчае ўсё, што звязана з нацыянальным. З беларускай мовай, са школай, з колерамі нават шкарпэткі, калі не ты адзеў. Але, вот, скажем, то, што вот разграмілі Тутбаі, это паказвае, што ён ні з чым не будзе
лічыцца, што незалежна ад яго. Не будзе за тым лічыцца. Усю грамадзянскую супольнасць лепш за ўсё знішчыць і зрабіць так, як у Карэі. Поўны кантроль Так. і поўная ўлада. Вось, таму гэта будзе працягвацца. Але у галаву да чалавека ўжо не залежыш. Беларусь ужо не тая. Беларус не той. Людзям прыйдзецца шмат, канешне, пацярпець, але нічога ў гэтага рэжыма ўжо не атрымаецца. З Пуціным такія самыя праблемы. Такія. Дык вот, у гэтай сітуацыі паўторна масавых такіх маніфестацый, проста вот спантанна выйсці на вуліцы, іх не будзе, і яны не патрэбныя, бо яны неэфектоўныя. Паўторна гэта не адбудзецца, таму што рэжым зараз моцны, мае падтрымку Масквы. Цяпер можа эту сітуацыю знесці і змяніць уладу, это мирная рэвалюцыя, это падрыхтоўка рэвалюцыйнай змены улады, но мірнымі метадамі, але ўрэшце рэшт мірнымі метадамі тут не атрымаецца. А якімі метадамі атрымаецца? Рэвалюцыя павінна пачынацца мірнымі метадамі. Я не буду тут расказваць як, таму што не кожны павінен гэта чуць. Але гэта магчыма. Гэта магчыма, калі будуць дакладна сфармуляваны прынцыпы, іх павінна быць не шмат, яны павінны аб'ядноўваць усё грамадства. І вось тады грамадства павінна быць гатова масава выйсці, падтрымаць. Гэта рэальна, і я думаю, у бліжэйшы час появяцца разумныя людзі і арганізацыі, а яны ёсць. 1000 людзей выехалі з Беларусі, якія пра гэта скажуць. Але гэта рэальна і гэта магчыма. Не трэба перацэньваць гэты рэжым. Ён трымаецца на страху, ён трымаецца на парадоксах, на паранойнай псіхіцы. І разумныя людзі нават у яго асяроддзі, ва ўладзе, яны гэта разумеюць, але яны не знаюць, што рабіць. Ім будзе падсказана, што рабіць. І гэта можна зрабіць, паўтараю, калі дакладна вызначыць прынцыпы, на якіх будуецца перамена ўлады. Людзям зараз трэба займацца тым, што, я ўвесь час пра гэта кажу, трэба рыхтавацца да падтрымкі. Групы 2-3 чалавекі. Трэба займацца самаадукацыяй, асветніцтвам, бо першым чынам у галаве павінна быць яснасць. Калі няма яснасці ў галаве, тады не трэба накапліваць нейкія матэрыяльныя сродкі да змены ўлады, будзем так казаць. У галаве яснасць павінна быць абавязкова, магчымасць ёсць. Ёсць інтэрнэт, ёсць шмат напісана, ўсё гэта абавязкова. Вот это, што адбылося ў жніўні 2020 года, это тое, што нацыя паднялася і салідарызавалася. Яны ўбачылі, што нас шмат, што мы аднолькава думаем, што ў нас ёсць агульная каштоўнасць. Это велізарны прарыў адбыўся. Так вот, наступны прарыў таксама трэба рыхтавацца да гэтага. І рыхтавацца канкрэтна, не проста там рабіць нейкія дэкларацыі, пасля якіх просто чалавек трапіць у турму. То не трэба. Зараз ідзе вайна. Лукашызм вядзе адкрытую вайну супраць беларускай нацыі. Ён адкрыта аб гэтым аб'явіў. А яго гэтыя ланцуговыя сабакі, тыпу Карпенкова, там все, яны ж кажуць, што трэба іх забіваць. Это лішнія людзі. Што не трэба браць палонных. Яны ж пра гэта гавораць. Це ж все ж напісана. Пра што вы яшчэ можаце думаць, калі не адкрыта кажу, што мы вас заб'ём? Зінон Станіславович, Лукашенко сустракаўся 22 красавіка, здаецца, з Владимиром Путіным і зноў збіраецца ў Маскву літаральна праз некалькі дзён. Прынамсі, прэс-сакратар гаспадара Крамля гэта пацвердзіў. Так? Чаго Путін дабіваецца ад Лукашэнкі? Калі ён яго падтрымлівае, што ён ад яго хоча? І ці Лукашенко супраціўляецца яму? Груба кажучы, ці ён здае суверэнітэт за падтрымку палітычную, фінансавую? Як это, па-вашаму, выглядае? Вы знаете, тут собрались два боты пара. Вот. И покольки и один, и другие хитрые, то вот идет у них такая борьба. Значит, характерность российской политики.
рускім ніколі не можна верыць у выкананне дамовы. З імі дамовы заключаць вельмі небяспечна. Бісмарка вядомая фраза. Ну, таму што яны тут жа адмовяцца, калі ім это невыгадна. Это тыпова такі ўсходні, ну, нават сказаць, азіяцкі у двукосці падыход. І вот крымінальнай сітуацыі тое самае. У аднаго і другого крымінальная свядомасць, у аднаго і другого. І вот тут атрымліваецца, што Путін папаў у такую самаізаляцыю, што ну, яму трэба такі саюзнік, яму трэба Беларусь, яму трэба неяк это аформіць ну, такім чынам, каб это без пэўных ахвяр, каб это некая міжнародная была, ну, некая заканадаўчая аснова. Лукашенко это цудоўна разумее. Ён абяцае, ён гатоў нават сесці на перамовы. Але это ніколі не будуць перамовамі. Вот 96-й год. Ён жа сеў за стол. Прыехала маскоўская каманда. Чорнамырдзін, там Строеў, Селезнёў, ўсё селі. Ён усё паабяцаў, як Москва сказала, ўсё. І ўсё зрабіў наадварот. Гэты чалавек можа даць любыя абяцанні і іх не выканаць. І вот у гэтай вот барацьбе паміж двума крымінальнымі сведамасцямі Путін ніяк не можа яго, так сказаць, ну, злавіць канчаткова. Ён выслізгвае як рыба. І я не сумняваюся, што калі, скажем, некі пачнецца такі, ну, ціск на яго, ён ізноў паспрабуе нейкія зрабіць перад Захадам эківокі, скажем, ну, выпусціць частку палізняволеных. А Захаду гэта і трэба. Ну ж мы ведаем это. Ён зробіць выгляд, што ну так, нешта ўжо пачалося. На самай справе нічого не пачалося. Ён ашуквае Захад. Захад ведае, што яго ашуквае, але пойдзе на гэтае ашуканства, каб яго таксама зацягнуць на блесну. Ну мы гэта бачылі ўвесь час эту палітыку. Шмат разоў. Шмат разоў. Вот. Таму вось такая ідзе барацьба паміж гэтымі двума асобамі. Ось якая заключаецца, кожны хоча захаваць сваю уладу. А для Лукашэнкі Беларусь – это прыватызаваная тэрыторыя, як ён не раз выказваецца. Ён прыватызаваў гэту краіну, ён з яе смокча сокі. І калі ён губляе уладу, значыць, ён губляе гэту прыватызаваную тэрыторыю. Это трэба разумець, ну, мысленне гэтых людзей. Ён не дзяржаўнік, ён не думае дзяржаўнымі катэгорыямі. Так, як і Путін, яны думаюць катэгорыямі уласнай улады, уласнай нажывы, прытым яны сталі ўжо закладнікамі, яны ўжо не могуць з этого выйсці. Так. Яны ўвайшлі ў штопар. Зіновій Станіславович, дозвольте запитати, ось ви закранули тему так званого там повороту ці спроби діалогу з Заходом. Що він може запропонувати Заходу? Мені падається, що може бути таким одним з перших кроків, гэта, скажем так, вызваленне лідараў польскай меншасці, закладнікаў взятых. Гэта явно якби пресінг у кірунку Варшавы. З'явилася інфармація неафіційная, але крыніцы сцвярджаюць, што даволі она дакладная. Гэта дырэктарка Белсату і агучыла на Фейсбуку про тое, што Анджею Пачобуту і Анджеліцы Борыс прапанавалі дэпартацыю ці выгнанне з Беларусі замен за вызваленне. Выязджаеш з Беларусі, мы тебе вызваляем. І яны нібыта адмовіліся ад такой прапановы. Вось ці гэта не ёсць як бы пэўны крок в кірунку такога, назовем гэта, не ведаю, дыялога ці гандлю з Захадам. І што можа ўзамен хацець Лукашенко ад Брюсселя, Варшавы, Вашынгтона за гэта? Значыць, па-першае, гэта інфармацыя, якая не пацверджана дакладнымі крыніцамі. Таму можна ў яе верыць, можна не верыць. Але грунтавацца на ёй не варта. А то, што Лукашенко пасадзіў у турму гэтых людзей, ну, па-першае, ягоная агульная палітыка. Усё, што незалежна ад яго, усё, што нацыянальнае, это ўсё яму варожае. Яму лепш бы усіх пасадзіць і ўсіх пастроіць. Так вот, это цалкам укладваецца ў парадыгму ягонай палітыкі знішчэння грамадзянскай супольнасці. Гэта адзін момант. Другі момант. Яму трэба дэманстраваць свайму насельніцтву і дэманстраваць Маскве, што на Беларусь хоча напасць НАТО, што Літва і Польшча – это ворагі. Яны твораць усякія козні, яны на мяжы там фланіруюць, там танкі перамяшчаюць всякую, і ён гэта сам верыць. І каб гэта выглядала больш праўдападобна,
ну, то треба ще от этих диверсантів посадити у турму, так сказать, вот яка справа. Но тут есть такая речь, конечно ж, но это дикость, это люди абсолютно, кажуть, ни в чем не виноваты, не мають права там, не повинні там сидіти, це політична посадка, це все зрозуміло, так як і 30 тисяч білорусів, які сидять. Тому гэта з'ява вот такого плану, каб доказаць, як кажуць, у Москве, што ёсць напружанне, каб насельніцтва разумела, што ёсць напружанне з Захадам, і ён праводзіць адпаведную палітыку. Гэта дае магчымасць, калі гэта прапагандыстку раскатаць моцна, это дае магчымасць, скажем, увесці надзвычайнае становішча, альбо увесці ваеннае становішча. Придумаць, ну мы ж ведаем шмат такіх прыкладаў, як это робіцца. І таму ён дзейнічае ў рэчышчы этой вот маскоўскай гыбоўскай палітыкі, якая сфармавалася яшчэ за часы бальшавікоў. Это ўсё прыёмы вядомыя. Вот. Таму наконт таго, што он можа это выкарыстаць як прадмет гандлю, цалкам магчыма. Так, Зенон Станиславович, у нас уже помалу скончивается час. Мы закранули проблематику Заходу. Злученные Штаты увели рэшт свае санкцыі, што праўда, яны яшчэ не пачалі дзейнічаць. Еўразвяз увёў 3 пакеты санкцый, в асноўным гэта персанальныя санкцыі, 4-й пакет не вводзіцца дагэтуль, на штось яны чакаюць. На бліжэйшым саміце ў Брюсселі праз некалькі дзён на павестцы дня, на парадку дня няма тэматыкі Беларусі. Ці беларусам варта ўвогуле разлічваць на Захад? В якой меры? Што можна чакаць як бы ад Вашынгтону і ад Брюсселю? Больш рашучых дзеянняў? Ці тое, што ёсць, вось трэба гэтым задаволіцца і самім вырашаць свае праблемы? Вельмі важная тэма. Значыць, я ўвогуле крытычна адношуся да ўсіх санкцый. Яны слаба дзейнічаюць. І ўрэшце рэшт б'юць па людзях, б'юць па нас усіх. Калі ўжо ўводзяць санкцыі, то уводзьце іх супраць Расіі. Вот Расія падтрымлівае гэты рэжым, яна фінансуе гэты рэжым, яна дыпламатычна яго падтрымлівае, матэрыяльна ўсё уводзьце санкцыі. А санкцыі супраць беларусаў, што там, не купляць калійныя солі, каб наш народ выйшаў на вуліцы нафтапрадукты, і есці не меў чаго. Што это такое? Таму это не палітыка, это просто лавіраванне перад Москвой. Вот, таму я абсолютно не спадзяюся ні на якія добрыя крокі ў гэтай сітуацыі з боку Захада. І я ўвесь час прытрымліваўся такой пазіцыі, і ў 90-х годах, 80-х, калі б умяшаўся Захад, як ён умяшаўся пазней, то, можа б, мы незалежнасці не мелі. Захад усе, пачынаючы ад старэйшого Буша і канчаючы еўрапейскімі лідарамі, яны не падтрымалі нацыянальны вызвольны рух, яны не падтрымалі свабоду Украіны, не падтрымалі свабоду Беларусі, не падтрымалі Гарбачова. І хацелі, каб быў бы Савецкі Саюз, заставаўся толькі дэмакратычны. Яны думалі, што Савецкі Саюз можа быць дэмакратычным. Яны не падтрымлівалі нашых рухаў. Новая рэальнасць была невядомая, як працаваць. З кім вогуле? Прабачце, мы гэта ведалі. Дзякуй Богу, што яны не прыйшлі да нас са сваімі далярамі. Вот калі яны прыйшлі, яны раскалолі Народны фронт і прыслалі кіраўніка знешняй разведкі Расіі на місію АБСЕ. А ён супрацоўнічаў з КГБ. Ганса Георга Віка. Так, я памятаю гэту сітуацыю. А ён супрацоўнічаў з АБСЕ. І калі абваліўся Шродар, а Шродар агент КГБ. Ну ён же у Газпраме цяпер дарацца. Ну так, дапамагае Нордстрім будаваць. То Вік перапалохаўся, што могуць быць, так сказаць, ён сам, это элементарны прыём, ён сам расказаў усё. Як яны супрацоўнічалі з КГБ, як развалілі фронт, і колькі нават далі грошай на эту работу. Вот якая была праца Захаду ў Беларусі. Зенон Станиславович, ну але цяпер жа все-таки ёсць праграмы падтрымкі. Ну той же Белсат падтрымліваюць, так ці інакш, але прынамсі это в асноўным Польша, так? Ну нельга цалкам ужо пахаваць. Не, я цалкам, прабачце, мы гаворым па частках. Так. Вот, вы гаворыце пра санкцыі. Я пачынаў з санкцыі, это звязана з эканомікай, з палітыкай. Я пра это гавару, што санкцыі ніякого эфекта не далі і не дадуць, паколькі санкцыі павінны быць супраць Расіі. Вот у чым павінны быць санкцыі. А калі тое, што яны робяць, это нічого не дасць, толькі ўмацуе рэжым, таму што рэжым мае тады магчымасць сказаць, вам стала дрэнна жыць, это вот там, вот яны вінаватыя. Так, ну яны пра это не думаюць. Вот.
трэба абапірацца на самих сябе. У нас вялікая сіла. Вялікая. Мы ўжо вот паказалі яе ў мінулым годзе. Яна яшчэ не усвядомлена, толькі салідарызаваліся. У нас вялікая сіла ў нашым народзе. Велізарная сіла культурная, гістарычная пад намі. У нас вялікая мова, у нас працавіты народ, культурны. Это Европа здзіўлялася. Ай-яй-яй, такія культурныя людзі чаравічкі здымаюць. Ну, это элементарная рэч. У хаце чалавек так себе паводзіць у сваім доме. Так вот, у нас велізарная сила ёсць. І нас, вот мы 4 гады таму, мы рыхтаваліся да такіх падзей, мы падрыхтавалі праграму «Вольная Беларусь», дзе распісана па ўсіх эканамічных, па ўсіх параметрах, якой павінна быць новая Беларусь, калі зрынецца гэтая ўлада. Так вот, пытанне. Зрынецца ўлада, допустим, раптам. І што можа быць? Конечно, будзе пагаршэнне сітуацыі эканамічнай. Людзям не будзе чаго есці, допустим. Так, праблемы ўзнікнуць эканамічныя. Так, як распаўся Савецкі Саюз, узніклі эканамічныя праблемы. І тады людзям будзе не да ідэалаў. Так? Людзі будуць думаць, як жа выжыць. І вся эта рэвалюцыя пойдзе ў пясок. Логично? Довольно логично, так. Ну и другой аспект – это что может там умешаться Россия. Ну, это пакуль покидаем. Так вот, что рабіць у такой ситуации? Что? Першае, что трэба рабіць, абаперціся на свой народ. Даць яму магчымасць рабіць, працаваць і прадаваць вольна, што ён хоча, не браць падаткаў у першы час. Дайте ему, усё выцягне людзі. Дайте. У нас максимум зямлі, у нас мала дзе ў Европе 100, амаль гектар на чалавека. Дайте ему эту магчымасць, усё выцягне. Гісторыя апошніх гадоў Савецкага Саюза показала, што вот этыя 30 сотак, якія людзі мелі, і калі ім далі магчымасць там цялят трымаць, усё, яны давалі амаль палавіну сельгаспрадукцыі ў савецкую. Амаль палавіну гэта 30 сотак. Вот што робяць людзі. Таму дайце людзям, не цягніце з іх, не душыце, не бярыце з іх. Да, конечно, трошки... А першае, што зрабілі і ў 30-е гады, і пасля вайны ў Заходняй Беларусі, землю забралі. Так. Першае, што зрабілі, забралі землю і не вяртаюць да гэтага моманту. Так вот, па нашай праграме кожны беларус, не толькі селянін, кожны беларус мае магчымасць атрымаць 2,5 гектары землі адразу, это яго земля. Як будзе, я не буду тут рассказывать, але ён можа на 2,5 гектары дайце людзям этим зямлю. З горада пойдуць людзі. Дайце магчымасць, дайце ім магчымасць працаваць на зямлі. Не душыце іх. За год Беларусь не пазнаеш. Конечно, будуць цяжкасці, таму што бюджэт шмат не будзе там з адукацыяй, будуць цяжкасці, але людзі не будуць гладаць. Народ себе пракорміць. Гэта першы крок. Это першы крок. Другі крок, які ну, гіпатэтычны, але ён цалкам верагодны. Новая ўлада, мы праводзім выбары, будуем дэмакратыю, ствараем прававую дзяржаву, уваходзім у прававое поле, все, арыентуемся на еўразвяз. Крэдыт, план Маршала. Крэдыт, мы невялікая краіна, нас 10 мільёнаў. Его ўжо анансавалі, новы план Маршала для Беларусі. І потым не падачку, нам не трэба падачкі. Так. Дайце нам, мы вам даём праграму, дайце нам крэдыт, які мы вам аддадзім. І для Захада гэта выгадна. Мы дадзім магчымасць інвестыцыі рабіць. Мы гарантуем эти інвестыцыі. Это ўсё магчыма, это ўсё магчыма. Як бы там ни было у Грузии, но Саакашвили показал, что магчыма. Грузия это настолько была коррумпированная краіна при Советском Союзе. Я там был, я просто здзіўляўся, як это было. И здаецца, ну что там можно зрабіць? Зрабіў. Ага, ДАИ брала, там хабарыўся, что он зрабіў. Ліквідаваў все ДАИ. И ничего. И ничего. И поставил все на место. Вот. Таму я не буду там пра праблемы, якія там потым узніклі ўлады, як умяшалася Расія, як вайна там пачалася, ўсё. Але ўсё можна зрабіць, калі ёсць жывы працаздольны народ. І калі ён маральна спелы, калі ён не спіўся, калі ён не стаў такі, як у Расіі, які не хоча не працаваць нічога. Зіновій Станіславович, вы закранулі Грузію, вельмі гэта пасуе да майго апошняга пытання.
путінскія войскі ўвайшлі в Грузію, але толькі на частку так званай паўднёвай Асетыі, так? Ну, вядома, Абхазія яшчэ з 90-х гадоў акупаваная. Але ж з Грузіі, як бы з этнічнай тэрыторыі грузінскай, яны выйшлі, не затрымаліся, бо там не было падтрымкі для гэтай агрэсіі. Ці Путін вырашыцца на не мягкую анексію з як бы ілюзіяй легальнасці, там штосьці Лукашенко ему падпіша. Але калі не атрымаецца вось гэты мягкі сцэнар, ці ён вырашыцца на нешта больш падобнае на гібридную ці адкрытую нават ваенную агрэсію, не маючы падтрымкі беларусаў. Чаму я пра гэта пытаюся? Некалькі дзён таму в гэтай студыі адзін з лідараў расійскай ліберальнай апазіцыі Владимир Белов, практычна правая рука Алексея Навальнага, он сказаў, што Путін на гэта не вырашыцца, не маючы падтрымкі беларусаў, не маючы прарасійскіх настрояў, ён не пойдзе з танкамі ў Менск. Вы з гэтым згодны ці не? В принципе, я згодны. Потому что у Беларуси нема такой пророссийской настроенности, как, скажем, была на Украине, там, на Донбассе, все. У нас нема... Компактно, на Донбассе... у нас нема русских людей. Белорусы, они там, каб дружить с Россией, каб гандляваць, все. Каб все ж таки, они себе, мы себе. Такого нема, абсолютно. Там, где что, якое есть, это абсолютно маргинальные речи. Там гэты вот народ, які усведомляе сябе беларусамі, усведомляюць беларусамі, потым русификация, закрытие школ, это пераслед привело до того, что большиня гаворыць по-руску. Але яны лічаць себе беларусамі, ведаюць, что беларуская то мова іхная народная. Это зусім не тая ситуация, как у Прибалтыцы. Подобно як ірландцы, можна, не? Можна параўнаць? Не зусім. Бо ірландцы асноўна нацыянальнае, кажуць, аб'яднанне, якое іх стварыла і выратаваць каталіцызм. Вот. Так вот, тут ситуация такая, что гэта люди, якія усведомляюць свою годнасць, усё, и раптам на іх полезе Путин с танками. Я не один раз сказал, что калі Путин хоча пайсці открытой войной на Беларусь, то он знойдзе тут себе могилу. Все на этом будет. Это будет не так, как на Украине. Вот. Так что дзесьці яны там далёка ў галаве гэта разумеюць. Потому что падтрымкі не будзе. Тыя людзі, якія былі нейтральныя і якія былі за Россию, так, вот с русскими надо дружить и все. А тут ідзе эта волосатая физиономия с танками. Это самое. Вот гэтыя люди тут же стануць ворагамі гэтай агрэсіі. І путінцы это разумеюць. Нічого гэтага у іх зараз сапраўды. Што рабіць? Яны не знаюць, што рабіць зараз. Зіновій Станіславович, ось на гэтым пазітыўным адносна в нашай драматычнай сітуацыі акцэнце я прапаную скончыць нашу размову і, можа быць, такую думку толькі дадам, што варта працаваць над тым, каб вось гэты хуткі працэс такой нацыянальнай рэвалюцыі, свядомасці нацыянальнай, якая выявілася в гэтых тысячах беларускіх нацыянальных сцягоў, каб працаваць над гэтым, каб не было жадання сюды зайсці, бо не будзе тут падтрымкі. Я скажу, я вельмі аптымістычна гляджу на наш народ, на нашу краіну. Я ведаю наших людзей, я аб'ехаў всю Беларусь, вось, і ведаю патэнцыял наш беларускі. Гэта выдатны працавіты народ. І ён яшчэ праявіцца. Самае галоўнае цяпер трымацца разам, шанаваць сваю культуру, шанаваць сваю мову, шанаваць сваё адзінства і шанаваць сваю свабоду. Это вельмі наш суверэнітэт, наша незалежнасць, это ёсць наша свабода. Гэта трэба шанаваць. І калі трэба, за яе трэба змагацца. Яна сама сабой не прыйдзе. Трэба змагацца і шанаваць. Вялікі дзякуй, Зіновій Станіславович.